Грамадства разагрэтае да мяжы. Узурпацыя ўлады любым коштам. Паўсюднае беззаконне, штодзённыя катаванні, узлом кватэраў, прапаганда нянавісці, бясконцае павелічэнне колькасці палітвязняў. А на канцы ўсяго гэтага смерць. Цяпер з абодвух бакоў. Карнікі не чакалі, што за незаконную ўладу Лукашэнкі магчыма давядзецца не забіваць, а паміраць. Забітыя маладыя людзі, якія на момант заканчэння першага і адзінага законнага прэзідэнцкага тэрміну Лукашэнкі былі яшчэ дзецьмі. Нацыянальная трагедыя працягваецца і забірае ўсё больш жыццяў. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вамі Вітаўт Ціўчык. Гэта спецыяльнае выданне студыі Белсат. Запрашаю. Я пытался ему задать вопрос, вообще как-то понять, почему столько много людей пришло ко мне, вообще понимают ли, к кому они шли. Они сказали, что нет, их это не интересует, они утром получают постановление на обыск и просто едут. Вместо того, чтобы в рамках процессуального действующего законодательства выяснить эти вопросы, они сделали налет и получили достойный отпор. К сожалению, в результате этого погибли люди, как хозяин квартиры, так и нападавший. Чего они хотели добиться этим видео? Но, очевидно, они добились обратного, поскольку это вызвало еще большую бурю негодования и неприятия этого режима со стороны белорусского народа. Фашысцкая ўлада учора забіла яшчэ наступнага аднаго чалавека. Забойства КДБшніка, які ўламіўся ў кватэру Андрэя Зельцара. Забойства гаспадара кватэры, які чыніў збройны супраціў узломшчыкам. Калі напярэдадні з'явілася інфармацыя пра перастрэлку, многія ўспрынялі яе з велічэзным недаверам. Ці сапраўды такое адбылося? Аб'яднанне сілавікоў Беларусі Байпол пацвердзіла. IT-адмыслоўца Андрэя Зельцара 1989 года нараджэння, а таксама супрацоўніка КДБ Дмітрыя Федасюка 1990 года нараджэння сапраўды забілі. Але праз недавер да тых, хто ўтрымоўвае ўладу, у людзей застаецца мноства пытанняў да акалічнасцяў справы. Ужо зараз задамо іх былому старэйшаму пракурору Генеральнай пракуратуры, прадстаўніку Байпол, спадару Олегу Талерчыку. Спадар Олег, вітаю вас. Добрый вечер. Першае пытанне, каб увогуле расставіць мінімальна не кропкі над «і». Што адбылося напярэдадні ў юрыдычным сэнсе? Юридично, если с точки зрения юридически посмотреть на эту ситуацию, то фактически произошло незаконное проникновение неизвестных лиц. Если мы смотрим на это видео, которое продемонстрировано в средствах массовой информации, в жилище гражданина. И гражданин, используя свое конституционное право на защиту своего жилища, своего здоровья и здоровья своих близких и окружающих, находясь в состоянии необходимой обороны, защитил себя. А ці спадар Андрэй Зельцар меў права на такі ўзровень самаабароны са стрэльбай? Каждый гражданин Республики Беларусь в соответствии со статьей 3.4 Уголовного кодекса Республики Беларусь имеет право на защиту от общественно опасного посягательства. Любой гражданин, независимо от того, может ли он обратиться за помощью, либо избежать этого общественно опасного посягательства. Ведаем таксама пра тое, што вельмі калі фармальна браць, ведаем, што закон у Беларусі не працуе, але тым не менш. Тэарэтычна міліцыю трэба выклікаць в такіх сітуацыях, калі хтосьці ломіцца ў дзверы. По закону этого не требуется, но в данном случае мы знаем точно, что Андрей Зельцар обратился по службе в 102 и потребовал помощи органов внутренних дел, сообщив, что неизвестные ломятся в его квартиру. По его вызову выехала группа задержания Департамента охраны.
Яны выехалі, але нічога не зрабілі, ніяк не разблокавалі дзверы і нічого не паведамілі яму. Но проникновение произошло раньше, чем, наверное, доехала эта группа задержания. Увогуле, вось мы бачым на відэа групу людзей у цывільным. І яны крычаць: адкрыйце, міліцыя, ніякіх пасведчанняў, ніякіх папераў не паказваюць, абсолютна нічога на відэа гэтага няма. І пасля словаў, што адкрыйце, міліцыя, чуем, што забілі КДБшніка. Як так атрымоўваецца? Ну, давайте посмотрим видео, как они предъявляли требования к Андрею Зельцеру открыть свое жилище. Когда они заявили о том, что они якобы сотрудники милиции, при этом находились не в форменном обмундировании, а в цивильной одежде, они даже прикрыли пальцем дверной глазок. То есть удостовериться, кто это, с какой целью, в каком количестве, для Андрея Зельцера не представлялось возможным. То бок абсолютна гэтых людзей было немагчыма ніяк адрозніць ад нейкіх бандытаў. На наступны дзень могуць прыйсці таксама і сапраўды нейкія недзяржаўныя бандфармаванні, назовем так. Для этого в стране должны быть законы, процессуальные нормы, а также внутренние ведомственные инструкции и приказы. Иначе любой бандит и любой разбойник с криком «милиция» будет врываться в наши дома. Генеральная прокуратура ўжо заявіла, што правяла праверку вось гэтых дзеянняў сілавікоў, дзеянняў КДБшнікаў. Давайте разам на момант паслухаем, што сказаў прокурор Швед. Это беспрецедентный случай. Мы неоднократно говорили о том, что идет радикализация действий со стороны лиц, которые посягают на суверенитет нашего государства, общественную безопасность, конституционный строй. Вчера в ходе проведения процессуальных действий, которые были санкционированы в понедельник одним из моих заместителей, речь шла о том, что были даны санкции на проведение десятка ряда процессуальных действий, связанных с проверкой лиц на причастность к терроризму и экстремизму. Вчера во время проведения конкретно обыска в одном из жилых помещений лицо, заранее изготовившееся, которое подозревается в причастности к терроризму, умышленно, целенаправленно произвело выстрел в сотрудника правоохранительных органов, смертельно его ранило. Ответным огнем особо опасный преступник был уничтожен. Мы провели проверку этих обстоятельств и пришли к однозначному выводу, что правоохранители действовали строго в рамках закона, адекватно складывающейся обстановки. Этот случай еще раз говорит о том, что принцип неотвратимости наказания – это тот краеугольный камень, на котором должна строиться работа всех правоохранительных органов. Ни один преступник не уйдет от ответственности. Прызначаны Лукашэнкам генпракурор Андрэй Швед заяўляе, што сілавікі дзейнічалі правільна і паводле ўсіх працэдураў. Ну а что он еще может заявить? Они заявляли по уголовному делу Бондаренко, сразу же заявив о том, что сотрудники органов внутренних дел не причастны к смерти Романа Бондаренко. Это известная личность Андрея Швед и известное его заявление. Обращаю внимание на скоротечность этой проверки, которую провела якобы Генеральная прокуратура за одни сутки. У нас по делу Бондаренко проверка длилась 3 месяца с приостановлением. А тут за одни сутки они провели проверку и дали заключение. Хотя компетенция по проведению таких проверок находится у Следственного комитета. В последнее время, в последние годы, еще в годы моей работы, Генеральная прокуратура возомнила себя, что она может делать все в рамках Уголовно-процессуального кодекса. Но это на самом деле не так. Прокуратура, прежде всего, это надзорный орган, а не орган уголовного преследования. То, что они заявляют и проводят проверки вне своей компетенции, говорит о том, что в этом деле много еще черных пятен, которые нам неизвестны. Первоначально было заявление о том, что шла отработка, шла проверка. Потом появляется заявление, что был санкционирован обыск. Но обыск проводится чтобы, с целью обнаружения средств, орудий и следов преступления, либо для обнаружения разыскиваемого лица. То есть лицо уже должно быть признано подозреваемым по уголовному делу и разыскиваться. И тогда с этой целью можно выносить постановление о производстве обыска по конкретному месту жительства. Прокурор таксама заявіў пра тое, што вось яны ехалі да падазраванага
у датычнасці да тэрарыстычнай дзейнасці. Ведаем, што у святой памяці Андрэя Зельцера таксама была афіцыйна зарэгістравана зброя, і вось яны нібыта, як яны кажуць, да так званага тэрарыста ехалі без ніякай экіпіроўкі, без ніякай падрыхтоўкі ў звычайных нейкіх Да цывільных. они заговариваются в процессуальной терминологии. Проверка и обыск – это разные вещи. Обыск проводится только в рамках уголовного дела. В рамках уголовного дела проверки не проводятся, а проводятся процессуальные и следственные действия. Если они считали Андрея Зельцера особо опасным преступником и ехали с целью его задержания как особо опасного преступника, они обязаны были по всем инструкциям, да это делается на автоматизме, спросите у любого сотрудника органов внутренних дел, проверить по разрешительной системе, есть ли у него зарегистрированное оружие, оно у него было и было зарегистрировано, поскольку он являлся охотником, проверить местность, узнать планировку квартиры и в полной экипировке входить в эту квартиру, не полчаса взламывать дверь непонятно какими устройствами, а через окна, как они делают. За это время, если преступник вооружен, он может перестрелять не только сотрудников, которые выбыли на его задержание, но взять заложники кого-нибудь из своих близких, либо открыть стрельбу по окружающим. А чому так сталося? Силовики привыкли до беспакаранасці, привыкли до того, што заходзяць у любую кватэру, грамяць, нічога ім за гэта няма, і думалі, што зноў тое самае будзе. Да в нашей стране давно уже не до законов. Давно уже этот наш уголовно-процессуальный кодекс попирается. Каждый понимает нормы уголовно-процессуального кодекса как хочет. И в последние годы, последние 10 лет, можно уже сказать, каждый сотрудник органов внутренних дел, Комитета государственной безопасности считал, что если у него есть удостоверение, которое подтверждает, что он сотрудник органов, он может действовать как хочет. То есть не в строго соответствии с процессуальными нормами, а как ему вздумается, как ему видится по ситуации. А потом прокуроры все ему простят и всегда обоснуют законность его действий. Мы таксама, спадар Олег, запісалі сведчанне яшчэ аднаго чалавека, да якога ўрываліся сілавікі. Ведаем, што гэта не адзінкавы выпадак, калі вось так урываюцца ў кватэры, пачынаюць ператрус па нейкіх надуманых прычынах. Спадарства, давайце вось зараз разам паслухаем сведчанне яшчэ аднаго чалавека, а потым вернемся да нашай размовы. Пачулі трэск дзвярной коробкі, якая вела ў тамбур, і зразумелі, што дзверы выламваюць. Дзверы ў кватэру мы ўжо самі адкрылі. У гэты момант у памяшканне забегла каля 8-9 чалавек. Яны не казалі, хто яны, што там, маўляў, працуе міліцыя альбо працуе УБАЗік. Яны проста забеглі, разбегліся па пакоях, сказалі чыста. У момант я была ў пакоі, на мяне наляцеў якраз супрацоўнік УБАЗу. Ён выбіў тэлефон з маёй рукі, упер мне рукой у стенку, я попросил отпустить, и он сказал, тады сядь просто на ложак. Ну, вось, гэта так было. Як я зразумела, што гэта супрацоўнікі УБАЗу, яны вельмі моцна адрозніваліся, таму што, ну, вось, калі там 6-7 чалавек, гэта дакладна была міліцыя, хутчэй за ўсё гэта аператыўнікі. Яны былі ў звычайных медыцынскіх масках, звычайна апранутыя, джинсы, кашулі, там, майкі. УБАЗы адрозніваліся, я ім адразу сказала пра гэта, таму што у іх былі закрыты цалкам рукі, у іх былі бафамі закрыты твары, яны былі ў кепках і ў сонечных акулярах, то есть каб ты ніякім чынам іх не мог пасля распазнаць. Яны сказалі, што мы доўга не адкрывалі дзверы. Я кажу, як вы хацелі, калі вы прыходзіце ў 7 раніцы, каб вам тут жа адчынялі праз 15 секунд дзверы. Яны мне патлумачылі гэта тым, што яны не ведаюць, што адбываецца за дзвярыма, і таму яны пачынаюць ламаць, таму што, магчыма, я выпрыгнуў в акно, як у іх былі такія выпадкі, яны казалі пра гэта. Альбо пачну знішчаць якія-небудзь дакументы, флешкі, фотаздымкі, хаваць тэхніку. Таму яны пачалі ламаць. Калі я ў іх некалькі разоў пра гэта казала, кажу, ну ўжо вы, калі ідзеце на справу, як бы не пацвярджайце нейкую інфармацыю, хаця б пагугліце, да каго вы ідзеце, што гэта за чалавек. Яны сказалі, што ім усё роўна, яны атрымоўваюць разнарадку, вось гэту пастанову на обшук і проста ідуць. Усё астатняе іх не цікавіць, таму у іх такая установка выламваць дзверы.
Пасля ўжо на трэці раз, калі я ім кажу, што ну няўжо у вас вот, не, хаця б трошкі ў галаве што-небудзь не ўзнікае, яны сказалі, гэта не мы, гэта СОБР. І пасля, калі мяне выводзілі з пад'езда, так быў бусік поўны ўжо такіх людзей, бачна, што гэта былі собраўцы, то есть яны самі па сабе такія больш масіўныя, у форме, з закрытымі тварамі. Зброя была, так, гэта былі у аператыўнікаў не, а у базы так была зброя. Я думаю, што учора да гэтага чалавека таксама намнога больш было, тому што калі здымалі відэо, хтосьці здымаў зверху, мы бачылі толькі 5-6 чалавек, якія стаялі паперадзе камеры. Я думаю, што іх было значна больш, таму што ну, звычайна пры обшуку ходзіць менавіта да 10 чалавек. Як мы пачулі ў гэтым сведчанні, да журналісткі ўламліваліся сілавікі з розных падраздзяленняў СОБРу і губазіка начасова. Мяшанае такое падраздзяленне штурмавала кватэру. Напярэдадні мы чулі крыкі міліцыя, але забілі КДБшніка. Ці ёсць нейкія прыкметы, якія б сведчылі, што там таксама было нешта падобнае? Зноў, мешаніна людзей з розных ведомств. Ну, тут не мешанина. Следует понимать, что наша правоохранительная система начала деградировать уже давно. Раньше, еще когда я начинал работать, я работал помощником, но ни один следователь, ни следователь прокуратуры, ни следователь органов внутренних дел не имел права выдать процессуальное поручение на производство обыска оперативному сотруднику. На обысках всегда присутствовал следователь, инициатор проведения следственного действия. Оперативный сотрудник – это в помощь для проведения следственного действия, а группа силовой поддержки, такие как СОБР, Алмаз, группа А, они выбывают только когда идет задержание, либо по адресу разыскивается опасный преступник, задержание особо опасного преступника, который может оказать силовое сопротивление, в том числе с применением огнестрельного оружия. Силовики, такие как СОБР, Алмаз и группа А, они предназначены исключительно для силового задержания. Процессуальных действий они обычно и раньше никогда не проводили. Вот то, что рассказал сегодняшний герой, исполняли процессуальное поручение сотрудники ГУБОП при силовой поддержке СОБР. Таксама вось у вашым расследаванні пра тэрарызаванне Новай Баравой гаворыцца пра атрады помсты сілавікоў, якія праводзілі так званую апрацоўку па адрасах. У расследаванні таксама нават гучыць прозвішча Александра Алёксы з 3-го аддзялення губазік, які асабіста адбіраў адрасы, каго трэба тэрарызаваць. Тут мы таксама пачулі вось у першай версіі пра апрацоўку адрасоў, што была апрацоўка адрасу. Гэтыя аперацыі маюць нейкае падабенства? Ну, внешне, да, еще раз подчеркиваю, что тут заврались они сами. Если они отрабатывали адреса, отрабатывали лиц, то они действовали не в рамках уголовного дела. И постановление о производстве обыска у них при себе быть не могло. Если бы у них было постановление о производстве обыска, там должен был участвовать в этом процессуальном действии иной оперативник, а не оперативник из группы А. Они должны были представиться, показать хотя бы в дверной глазок Андрею Зельцеру о том, что есть такое постановление, что имеется санкция прокурора на производство обыска, по какому уголовному делу и в рамках кого он проходит, и для чего этот обыск производится. А то, что мы видим на опубликованных видео, это очередная какой-то гоп-захват. Только непонятно, почему в этом гоп-захвате участвовала группа А, элитное подразделение по борьбе с терроризмом. Раньше я не слышал таких случаев, чтобы вот таких бойцов элитного подразделения подряжали под такую работу, в которой замазался уже по уши тот же Губопик. А што вядома вось пра гэтага КДБшніка, якога застралілі, Дмітрия Федосюка? Таксама Байпол публікаваў інфармацыю, што ягоная маці з'яўляецца начальніцай аднаго з падраздзяленняў КДБ. Да, можно сказать, он потомственный чекист, мама его сотрудница КГБ, давно сотрудница органов госбезопасности, сейчас возглавляет один из отделов в центральном аппарате. Ну, всю информацию мы не можем озвучивать. Скажем, что в группе А он отслужил последние 5 лет. И еще, поскольку это подразделение считается элитным, там достаточно большие льготы и привилегии, многие попадают в эту группу А не по способностям, а для дальнейшего профессионального карьерного роста.
Калі вось вяртацца зноў-такі, калі кажам пра учорашнюю перастрэлку, памятаем рэакцыю людзей, недавер, ці гэта не інсцэніроўка і гэтак далей, выказваць пачалі сумневы наконт розных дэталяў. Напрыклад, тое, што вось у спадара Андрэя святой памяці была паляўнічая зброя 12-го калібру, і людзі выказваюць такую здагадку, што калі вось ён так выстраліў, то мелася быць вельмі вялікая рана, асабліва на такой маленькай адлегласці ў КДБшніка. Аднак, зноў, цытую тое, што масава людзі пішуць у інтэрнэце наконт таго, што досыць малыя кроплі крыві на месцы. Но если посмотреть видео внимательно, когда его уже вытягивают из квартиры, там лужа крови. Смотря каким номером стрелять, потому что калибр-то 12, а какой снаряд заряжен в ружье. Мы можем заявить ответственно и точно, что сотрудник КГБ, сотрудник группы А, умер от огнестрельного ранения. Гаварылася таксама пра тое, што вось гэтыя хлапкі ад выстралаў былі дастаткова ціхія, зноў як для закрытага памяшкання. Ну, тут много вопросов, потому что у нас тоже много вопросов к этому видео. Не все ясно, почему оно смонтировано. Если хотели бы показать правду, то показали у нас, во всяком случае, в этом видео два источника видеофиксации. Камера, которая находилась в квартире Андрея, и оперативная съемка. Надо было показать весь хронометраж съемки, которая производилась камерой Андрея Зельцера, и весь хронометраж съемки, проводимой оперативниками. Мы на скорую руку не профессионалы, но попробовали разобраться, как монтировалось это видео, и обнаружили, что существует явный монтаж звука. То есть тот звук выстрелов, который мы слышим на камере, которая фиксировала события в квартире и принадлежала Андрею Зельцеру, он не соответствует хронометражу звука, который слышен на камере оперативников. С камеры оперативников звук подрезан, причем явно. Яшчэ адна заўвага, гэта наконт таго, што сілавікі забягаюць на лінію стрэлу аднаго, і пытанне, вось, ці мы бачым, ці можна гэта заўважыць сапраўды так на відэа, ці сапраўды так забягаюць на лінію стрэлу аднаго, што это за дзеянне? Ну, этот видеоролик вообще вызвал недоумение и паралич мысли у всех сотрудников, как действующих, так и бывших, поскольку нарушены все инструкции действия по, как говорит на профессиональном сленге, по входу в адрес. Так никто не работает. То есть все удивлены, почему группа А так сработала. Так не работают даже обычные оперативники из РУВД. Таксама бачым, вось калі КДБшнік падае, калі яго адцягваюць, то пісталет нават пакідаюць на месцы, ніхто, прынамсі на відэа не відаць, каб яго забралі. Там видно, что они были разгублены, что они растерялись на месте происшествия, они не ожидали, и это еще раз подчеркивает и указывает на то, что они шли не на задержание особо опасного преступника, они шли к обычному айтишнику, от которого вы могли получить только максимум, ну, грубо говоря, калькулятором, на что они думают. Зараз жонку святой памяці Андрэя Зельцера, удаву, арыштавалі, падазраюць яе ў саўдзеле, у забойстве. Бачылі мы на відэа зноў-такі, што яна здымала на свой мабільны тэлефон, але гэтае відэа нам акурат не паказалі. А ці павінны несці адказнасць начальства гэтай групы за смерць свайго падначаленага, калі на яго адправілі без бронекамізэлькі, без каскі, без нічога? Да все у них было, в машинах лежало. Просто они сами выбывали, еще раз говорю, это работали не по уголовному делу и работали не по своему профилю. Это не работа группы А по поводу обвинений, которые выдвинули в адрес супруги Андрея Зельцера, ну, у меня просто нет слов. Это чушь такая, это заведомо ложное обвинение в особо тяжком преступлении. Съемка на телефон никак не связана с соучастием в убийстве. Еще раз повторю, не было никакого убийства, было состояние необходимой обороны, поскольку человек не знал, кто врывается в его квартиру. Противоправным путем вламываются в квартиру, закрывают дверной глазок. Андрей Зельцер обратился по службе 102 и как гражданин имел право защищать себя. Уражвае тое, што мы бачылі вось гэты ўзлом, увесь гэты непрафесіяналізм тых, хто вырываўся, усе гэтыя парушэнні пабачылі з відэа, якое публікуюць праўладныя тэлеграм-каналы. То бок яны самыя ўсяму свету, усім беларусам паказваюць, што яны робяць, як незаконна яны гэта робяць. Навошта яны ўвогуле гэта публікавалі, на вашу думку? Трудно ответить на этот вопрос, чего хотели добиться этой публикации. Уже настолько там, наверное, атрофировались мозги, что они считают вот эти вот кадры это правоохранительной деятельностью. То есть они, наверное, уже учатся работать оперативной работой и следственной по российским сериалам, где не заполняется ни один процессуальный документ, а оперативник делает, что хочет.
Но, наверное, они испугались, что погиб еще один гражданин Республики Беларусь. И, наверное, испугались волны, которая могла возникнуть, той, которая была по поводу смерти Романа Бондаренко. Тем более недавно вспоминалось это дело по гибели Романа Бондаренко. Тем самым они, наверное, хотели показать, что так называемые змагары, они кровожадные, они вот уже стреляют в сотрудников милиции, в сотрудников КГБ. Но эти сотрудники действовали, повторюсь, как бандиты. Чтобы обезопасить себя, поэтому сотрудник, если он действует в рамках процессуальных норм, он и объявляет человеку, зачем и для чего он прибыл. Если он задерживает особо опасного преступника, и промедление угрожает жизни и здоровью как сотрудников, так и окружающих, то они должны действовать иначе. Не полчаса взламывать квартиру. Спадар Олег, сёння было досыць шмат таксама рэакцыяў на гэту беспрэцэдэнтную сітуацыю. Давайте спадарства паслухаем таксама рэакцыю Святланы Ціханоўскай, якая зараз прабываючы з рабочым візітам у балканскіх краінах, таксама пракаментавала учорашнюю сітуацыю. Учора здзейснілася трагедыя. Яе прычына ў тым, што беларусаў без суда і следства кідаюць у турмы, катуюць, даюць крымінальныя артыкулы за пазіцыю. Закон больш не абараняе людзей, а людзі вымушаныя абараняць сябе самі. Утрыманне ўлады гвалтам сутыкнула людзей, якія ў прынцыпе ніколі б не сталі ворагамі. Яно ж прывяло да сітуацыі, калі ад нас хаваюць праўду пра тое, што адбылося, калі людзі не вераць афіцыйным паведамленням. Я хачу выказаць спачуванне родным загінулых. Смерць любога чалавека – гэта велізарная страта. Беларусы не мусяць паміраць праз нежаданне ўсяго толькі аднаго чалавека прыняць рэчаіснасць і адысці. Дзеці не мусяць губляць сваіх бацькоў, а маці сваіх дзяцей. Каб гэтага не адбывалася, трэба спыніць гвалт, вярнуць у краіну сумленнае следства і суд, вызваліць і рэабілітаваць усіх палітвязняў і пачаць дыялог з народам. Інакш кожны дзень прамаруджвання – гэта пагроза новых бязвінных ахвяраў. Спадарства, дзякую вам вялікі, што глядзіце нашу трансляцыю, наша спецыяльнае выданне, прысвечанае ўчорашняй перастрэлцы. Спадарства, зноў-такі чулі вось мы рэакцыю Святланы Ціханоўскай. Нават я б сказаў, што так вельмі гуманітарна паставілася. А вось Воскресенскі, Юрый Воскресенскі заявіў, што рукамі убийцы сотрудника КГБ фактически управляли идеологи белой оппозиции. Вось зусім такая розная пазіцыя. Зноў чулі мы таксама ад Эйсман сёння, якая гаварыла пра падрыхтоўку тэрактаў. Эйсман, якая акурат по хорошаму рахунку павінна была быць падазраванай па крымінальнай справе ў забойстве Романа Бондаренки. Ну, они сами, этот режим, всем известен этот режим. Известно, какие преступления он совершает, в том числе совершил ряд преступлений против человечества и продолжает совершать преступления, а именно удержание власти неконституционным путем. И все их заявления о том, что оппозиция якобы готовит какие-то террористические акты, либо подготовку убийств сотрудников правоохранительных органов, это все рассчитано, ну не знаю, на кого рассчитано, они действуют в рамках совдеповской пропаганды, и на кого эти слова рассчитаны, я даже не могу догадываться. Тут вось таксама пытанне пра, маем вось гэтай смерці. Сілавікі і раней забівалі людзей, апанентаў рэжыму. Цяпер маем смерць таксама з іхнага боку ў выніку абароны свайго жытла. Пытанне, якое паўстае. Героі, яны паміраюць за высокія ідэалы, таму яны і героі, і іх памятаюць у гісторыі. А вось пытанне, за што ўвогуле памёр вось гэты супрацоўнік КДБ? Но он просто выполнял свою работу, как они говорят. Просто выполняет свою работу бездумно и безучастно. Просто делают свое дело, потом идут домой и занимаются своими домашними делами. Пытанне, ці гэта ёсць сапраўды мэта дзеяння ўсіх сілавікоў, і ці сілавікі сабе гэтага ўсяго хацелі? О чем они сейчас думают, сложно сказать, но у нас есть обратная реакция. Вот этот вот видеоролик, который был продемонстрирован пропагандой, неизвестно для чего, он имеет вот следующее действие, что сейчас многие сотрудники органов внутренних дел действительно напуганы. Они сейчас боятся выбывать на места происшествия, выбывать по адресам граждан, потому что они сегодня уже не знают, как отреагируют люди на их появление. Вот этот ролик их сильно напугал и сильно испугал. А в будущем в Беларуси, мы во всяком случае так считаем, чтобы не повторить такого полицейского беспредела, который имеем сегодня, гражданин Беларуси, как и гражданин Швейцарии, должен иметь право на ношение огнестрельного оружия.
Пытанне тут сапраўды, ці вось сілавікі, ці яны гатовы паміраць за узурпацыю ўлады адным чалавекам і дзеля гэтага ахвяроўваць сваё жыццё? Но преданные есть всегда, но их единицы. Вот эти сотрудники, конечно, они не были готовы к той ситуации, которая их встретила. Они не были готовы, что гражданин Беларуси даст нам отпор. И даст отпор не силовикам, а даст отпор, еще раз повторю, неизвестным лицам, которые противоправно вламывались в его жилье. Все привыкли, что так можно делать, что это так делаются уже годами, и никакой ответственности за это нет. Вось вы кажаце, што сілавікі яны зараз запужаныя. Таксама ведаем, што рэакцыя была на злівы, усе гэтыя, якімі кішыць цяпер інтэрнэт. Таксама гэта маральна давіць зноў на гэтых сілавікоў. Пытанне, калі вось у іх нешта ўсё ж такі шчоўкне, вось цяпер на тым этапе, якім мы знаходзімся, ёсць для іх увогуле нейкі яшчэ выхад? Ну, не все из них, повторюсь, преданы режиму, многие плывут по течению. Не все совершают преступления. Вот этот случай, что выезжаешь на банальную отработку адреса, как они говорят, и можешь получить огнестрельное ранение и расстаться с жизнью, я думаю, многих отрезвит. Спадар Олег, пытанне, ну вось бачым, што адбываецца, нас глядзяць таксама і вашае расследаванне сотні тысячаў чалавек. Як бы беларусы працягваюць цікавіцца будучыняй сваёй краіны, цікавіцца таксама гэтымі працэсамі, жахлівымі рэчамі. І пытанне, якое ўвесь час паўстае, як нарэшце гэта ўсё закончыць, як ўсё ж такі вярнуць нейкую законнасць у Беларусь, каб вось такіх сітуацыяў проста не было, каб чалавек пачуваўся абаронены ў сябе дома, у сваёй кватэры, каб яму не даводзілася забіваць узломшчыкаў, а каб ўсё ж такі сітуацыя ў краіне была нармальная. Прежде всего нам надо восстановить законность и справедливость в нашей стране. Для этого надо демонтировать существующий преступный режим. С нашей стороны делается все, чтобы приблизить этот час. Мы, еще раз повторю, и везде повторяем о мобилизационном плане «Перемога», к которому может подключиться и должен подключиться каждый белорус, который хочет жить в демократическом государстве, который хочет жить в стране, где торжествует закон, а не понятие, в стране, где милиция охраняет правопорядок, в стране, где он, как гражданин, может всегда воспользоваться своим конституционным правом, в том числе конституционным правом на защиту своего жилища и конституционным правом на защиту себя, своих близких, общества и государства. В том числе, когда возникает ситуация необходимой обороны, статья 3.4 Уголовного кодекса Республики Беларусь, он имеет право защитить себя любыми средствами, адекватными угрозе нападения. В нашей стране, в нашей практике, я проработал 19 лет в правоохранительной системе, я не помню ни одного уголовного дела, которое было бы прекращено, дела об убийстве, которое было бы прекращено вследствие того, что признали, что потерпевший действовал в состоянии необходимой обороны. У нас всегда презюмируется, если кто-то погиб, значит за это должен кто-то понести уголовную ответственность. Никто не разбирается, даже если у человека не было выбора, как убить нападавшего, а это ему предоставлено, это право законом и Конституцией. Все равно этот человек всегда привлекался к уголовной ответственности. Если не за умышленное лишение жизни другого человека, то за убийство по неосторожности, убийство с превышением пределов необходимой обороны, но всегда привлекали к уголовной ответственности. То есть в нашей стране нет у человека права защищать себя. Ты бесправный, защищать тебя может только государство. И вот мы докатились к чему, когда государство противопоставило себя обществу и просто уничтожает своих граждан. Еще раз повторю, единственным лекарством на сегодняшний день к восстановлению законности и справедливости мы видим запуск плана «Перемога» и участие в других инициативах, которые рабочий рух, в том числе есть инициативы, действующие, тот же «Супротив», которые совершают акции сегодня, акции неповиновения, сопротивления. А в будущем я считаю, что только право на ношение огнестрельного оружия для добропорядочного гражданина Беларуси гарантирует ему право на жизнь и здоровье. Спадар Олег, дзякую вам вялікі за гэту размову, за гэта такі вельмі разгорнуты каментар, экспертызу такую па справе забойства Андрэя Зельцера, а таксама забойства супрацоўніка КДБ Дмітрая Федасюка. Спадар Олег Талерчык, былы старэйшы пракурор
прокурор Генеральнай пракуратуры нашай краіны, а цяпер прадстаўнік аб'яднання сілавікоў «Байпол» быў маім гаспадарства госцем у гэты вечар. Між тым яшчэ застаемся пры гэтай тэме. Польскі эксперт, які аналізаваў для Белсату забойства Паўла Шарамета, Анджэй Мрочак на нашу просьбу прааналізаваў таксама відэа, выкладзенае учора, і распавядае пра тое, што выклікае у яго сумневы. Wejścia dynamiczne, siłowe do mieszkania. Дынамічнае сілавое ўрыванне ў кватэру, а можна было разлічваць, што так будзе, адбываецца з удзелам адпаведна абмундзіраваных функцыянераў. Гэта першае. А ў гэтым выпадку, калі было падазрэнне ў тэрарыстычнай дзейнасці, чалавек мог быць небяспечны. Магла быць інфармацыя пра зброю. Мусіла быць група, адпаведна экіпаваная. Між іншага, у кулеадпорныя камізэлькі з адпаведнаю зброяй, гукавымі гранатамі. Група павінна спачатку кінуць гукавую ці дымавую гранату так, каб дэзарыентаваць тых, хто ў памяшканні. Асоба, што рабіла гэты матэрыял, карысталася здымкамі з розных камераў і бачныя пераскокі. Фільм змантаваны з канкрэтнаю мэтаю – паказаць грамадству, што такі ўваход функцыянераў у памяшканне быў максімальна апраўданы. Z tej kamery, która przedstawia mężczyznę, З той камеры, которая паказвае мужчыну, відаць памяшканне, ложак у левым ніжнім куце, а на здымках з міліцэйскай камеры няма пацверджання, напрыклад, таго, што тут стаіць камода, бачная толькі шафа. У той момант, калі жанчына выгінаецца, відаць высокую шафу. А паводле відэа, што паказвае мужчыну, імаверна, гэтая камода, і на ёй ляжыць нейкае прыстасаванне, якое і робіць запіс відэа. widać wysoką szafę. Відаць высокую шафу, вісіць кашуля. Звярніце, калі ласка, увагу на рост жанчыны. І відаць, што шафа вышэйшая за яе. А на ранейшым відэа гэтага маладога мужчыны у правым ніжнім куце бачым камоду, на якой стаіць нейкі белы прадмет і прылада, што запісвае. У першы момант, як я пабачыў гэтыя кадры, я засумняваўся, ці гэта той жа пакой, у якім мужчына страляе. Найлепш было б пабачыць матэрыял, які быў зняты гэтым маладым чалавекам са стрэльбаю, бо гэты матэрыял мусіць быць значна даўжэйшы, і тады толькі, параўноўваючы здымкі, можна рабіць высновы. Спадарства, дзякуй вялікі, што вы нас глядзіце, таксама актыўна каментуеце, што неабыякавае, бо гэта сапраўды надзвычай важная справа для нашай краіны, беспрэцэдэнтная сілавы адпор, упершыню сілавы адпор сілавікам узброены супраціў меў месца. Спадарства таксама хацеў бы таксама заклікаць, раіце нашу трансляцыю сваім знаёмым, сваім сябрам, стаўце таксама, пішыце далей каментары, стаўце таксама свае знакі прыхільнасці. Дзякую вам, што вы застаецеся з намі. Спаведамленні вось гэтыя пра гвалт, катаванні, забойствы становяцца паўсядзённасцю ў нашай краіне. Дзесяткі тысячаў затрыманняў, стук у дзверы кватэраў, як у 1937-м, і нялюдская сітуацыя, калі твая бяспека залежыць, уласна, незразумела, ад чаго яна залежыць. Напярэдадні гучная перастрэлка, выкліканая спробай узламаць жытло, узламаннем жытла. Ужо зараз з намі на сувязі псіхатэрапеўт, спадарня Наталля Скіпская. Спадарня Наталля, вітаю вас. Прывітанне. Вось увогуле у крыміналогіі ёсць такі тэрмін, як copycat эфект. Калі людзі, бачачы нешта ў медыях, бачачы нейкія забойствы, потым іх паўтараюць. І тут вось таксама такое пытанне, зноў-такі, навошта гэтыя ўсе дзяржаўныя медыі, паўсюль гэтыя відэа самі распаўсюджваюць. А сёння нават ведаем, што паставілі на платную рэкламу ў Ютубе, таксама гэта, каб круцілася ва ўсіх карыстальніках у Беларусі. Ці гэта ўвогуле спрыяе некаму такому здароўю людзей? Ну, нет, конечно же. Я думаю, что это видео нам представляется для того, чтобы какой-то очень четкий месседж подать. Вы не в безопасности, даже у себя дома. Ну, это такое орудие устрашения. Бойтесь.
Спадарня Наталья, то бок вось гэта то, што мы кажам, гвалт становіцца штодзённасцю, але людзі, можа, якія вяртаюцца да хаты з вуліцаў, з працы, адчуваюць сябе дома ўсё ж такі, ну вось мой дом, моя крэпасць. Здаецца, гэта ўвогуле падставовая такая эмоцыя, падставовае пачуццё бяспекі для чалавека, каб пачувацца нармальна ў сябе дома. Сейчас идет такая кампания со стороны госсми, разделяй властвуй, и с другой стороны запугивай. И сейчас запугивание идет через удары на основание пирамиды Маслоу. Да? То есть наша безопасность физическая – это основа. Это вот просто последний оплот. Ці можна сказаць, што вось гэтую псіхічную нават бяспеку стараюцца нам зламаць? Хочуць проста Естественно. Хочуць зламаць псіхіку ўсяму народу? Конечно, конвейер травматиков работает. Пытанне, якія з гэтага ўсяго будуць наступствы, калі увесь народ перажывае проста, ну, кожны дзень, апошні час проста няма ніякага спакою людзям. Ну, плохие последствия будут, конечно. Спадарня Тут болеть люди. Хваробы. Пытанне зноў-такі, а як вось нам гэтага ўсяго ўнікнуць? Вось як сябе захаваць у сітуацыі, калі на цябе ўвесь час псіхічна ціснуць, калі ўвесь час паказваюць, што ты не ў бяспецы, што ты ніхто, што цябе могуць забіць спакойна, ўварвацца ў сябе у твой дом? Я думала при подготовке к эфиру о том, что может каждый человек сделать. Во-первых, нужно себе поставить четкую цель, что у каждого из нас есть право, и важно озвучить его себе и поставить такую цель, сохранить себя физически и психически. И также позаботиться о сохранности своих близких и тех, кто от нас зависит, например, о детях заботиться. Наше грамадства мела таксама досвед і раней гвалту такога масавага, толькі што гэта ўсё было так адлегла ў часе. Гэта менш знаёма для нашых пакаленняў. Гэта знаёма для пакаленняў нашых прадзедаў, дзядоў, калі мы кажам пра Другую сусветную вайну, пра сталінскія рэпрэсіі. Але і тады грамадствы ўсё ж такі неяк выжылі людзі, не гледзячы ні на што, пераадолелі гэты крызіс. Вось, можа, з досведу гісторыі неяк можна, вось, што мы можам, якія лекцыі з гэтага ўзяць для сябе? Психика очень стабильная и живучая конструкция. Она переформатируется, и все время мы адаптируемся. И под эту ситуацию мы тоже адаптируемся. И здесь только лишь вопрос цены. То есть за счет чего мы адаптируемся. Любая наша реакция – это адаптация. По законам психики такие массовые события, если они не осознаются, не прорабатываются, не делаются работа над ошибками. Через поколение люди уже не помнят, что происходило, но они болеют физически. То есть для того, чтобы делать профилактику физического здоровья населения, нужна определенная психологическая программа самопомощи и помощи со стороны государства. То есть мы должны впоследствии осознать все эти события и проработать их, сделать какие-то выводы и не повторять ошибок. Ну вось, сапраўды, з боку дзяржавы, але ведаем, хто ўсё яшчэ ўтрымоўвае ўладу ў гэтай дзяржаве, ў гэтых інстытуцыях, тое, да чаго мы вось вяртаемся, калі на ўсіх дзяржаўных каналах круцяць ненавісць, прапаганду ненавісці, на ўсіх дзяржаўных каналах людзей прыніжаюць, пазбаўляюць годнасці, кажуць, што вось вы абсалютна ніхто, вось толькі мы ўтрымоўваем уладу і мы ніколі яе нікому не аддамо. Вось так людзей пастаянна палохаюць. Вось я нават сёння прачытаў у Фейсбуку ад адной палітычнай уцякачкі пра тое, што яна вось калі была ў лагеры для ўцекачоў, там было такое негалоснае правіла, каб не стукацца ў дзверы гучна, каб вельмі ціха гэта рабіць, таму што гучныя стукі, яны асацыююцца вось з гэтай нялюдскай зачысткай, якая цяпер адбываецца. Вось, спадарня Наталья, увогуле неяк можна, ці можна пераадолець страх? Страх – это ўсё ж такі таксама інстынктыўная з'ява. Конечно. Но в данной ситуации мне кажется, что самым важным это не борьба со страхом, а как раз-таки справляться с тревогой. Потому что у нас сейчас очень много непредсказуемости и вообще непонятно, что будет в будущем. И сейчас очень высокий уровень тревоги в обществе. И это то, как
раз-таки с чем и нужно справляться. Еще хотела добавить по поводу вашего предыдущего заявления, что государство — это не только государственные органы, но это также и гражданское общество. Поэтому, когда я говорила про государство, я имела в виду, что в том числе и люди, которые живут в этом государстве, могут делать что-то, чтобы совместно преодолевать вот последствия этих событий. А что касается программы для какого-то сохранения здоровья своего, то, в принципе, она состоит из достаточно простых и не слишком сложных для понимания шагов. То, что нужно сделать в данной ситуации каждому, желательно, конечно, каждому. Спадарня Наталля, вось таксама хацеў у вас запытаць, вы кажаце пра захаванне здароўя людзей, таксама пра захаванне, бо гэта ведаем, што і на дзяцей найбольш уплывае, калі бацькі ўвесь час у стрэсе. Вось, можа быць, вы далі б таксама нейкія такія парады беларусам. Вось як перадолець гэту трывожнасць, як застацца вось цвярозым у ацэнцы рэчаіснасці, не зусім ад усяго адысці, але ўсё роўна захаваць вось сябе, захаваць у здароўі просто свою психику, свою голову? Ну, во-первых, каждый должен осознать реальность. Нужно назвать честными словами для себя, где мы сейчас находимся. То есть наше белорусское общество сейчас находится не в правовом поле. То есть у нас сейчас государственные органы живут не по закону, а по понятиям. И это нужно четко понимать. То есть не размывать границы своего собственного понимания того, что происходит. Когда мы четко понимаем ситуацию, в которой мы находимся, нам уже легче. Мы понимаем, где мы находимся. Затем нам нужно определить, какие ресурсы у нас есть, как мы можем справляться и где у нас нехватка ресурсов. И затем мы должны продумать стратегии. Каждый для себя или каждая семья должна определиться, разработать какие-то планы А, Б, В. Несколько планов, которых они могут следовать в данной ситуации. То есть что они могут делать? Они могут собирать свои ресурсы в том плане, с кем я могу общаться, к кому могу обратиться за помощью, куда я могу уехать, что мне нужно для этого сделать. Ну, в том числе, сколько у меня есть денег и как я могу обустроиться на новом месте, если будет такая необходимость. Так? Если, например, меня заберут в тюрьму, то кто будет заботиться о моих там престарелых родителях или о моих детях? Это тоже, ну, как бы, всяко бывает, что называется. Эти ресурсы нужно подсобрать, и нужно быть готовым им следовать. Да? То есть четкое понимание, что я буду делать, если случится то-то, то-то. Или я пойму, что я больше не могу это выдерживать, то как я буду поступать в данной ситуации. И следовать этим своим стратегиям. И необходимо также собирать информацию, потому что вот отсутствие информации тоже является очень большой серьезной причиной повышения уровня тревоги. Спадарня Наталля, вось мы таксама разважаем пра тое, як сапраўды, дзякую за гэтыя парады, як захаваць сваё здароўе, і зноў пытанне, якое насоўваецца ў многіх людзей. Ну вось мы ж жывем усе прадстаўнікі аднаго грамадства, але бачым людзей, якія церпяць ад гвалту, бачым людзей, якія вымушаныя адбівацца ад гвалту, як учора святой памяці спадар Андрэй, прымяніўшы сваё права на самаабарону, але бачым і гэтых бяздумных нейкіх катаў, гвалтаўнікоў. Што гэта ўвогуле за такая мадэль, што людзі сабе дазваляюць здзеквацца з такой масы людзей, прытым сістэматычна, і ставяць гэта проста на дзяржаўны поток? К большому сожалению, я вынуждена констатировать, что то понимание, которое необходимо для представителей органов, которые вот так поступают, это необходимость осознания своей собственной жертвы. Да? То есть они сами жертвы насилия в какое-то время. Может быть, в своем детстве, может быть, во время обучения. Они сами были жертвами насилия. И то, что они делают, это отыгрывание. Они мстят тем мифическим фигурам, которым они хотели бы отомстить за причиненную им боль. Но мстят они не тем. І ў гэтым і праблема, і людзі не павінны таксама цярпець ад таго, што хтосьці іншы меў
такі вось досвед. Спадарня Наталья, дзякую вам вялікі за гэтую размову. Можно я еще, Так, конечно, можно я еще конечно. минутку скажу? И я еще хотела бы посоветовать всем не бояться обращаться за психологической помощью. И психиатрической в том числе. Если вы чувствуете, что вы физически не вывозите, не можете, не хватает вам ресурсов вашего организма переживать эти события, обращайтесь, пожалуйста, к специалистам. У нас в республике очень много хороших психологов. И можно и ходить к психологам, можно ходить к психотерапевтам, можно ходить к психиатрам за таблетками в том числе. Обращайтесь, не бойтесь, важно сохранить свое здоровье, и это вам помощь доступна. Спадарня Наталья, дзякую вам вялікі сапраўды за вось гэтыя парады, за рэкамендацыі ў гэты цяжкі час для ўсіх нас. Спадарня Наталья Скіпская, псіхатэрапеўт, быў маім гаспадарства госцем і вось была госцем, а мы пераносімся гаспадарства ў замежжа. Святлана Ціханаўская працягвае свой працоўны візіт у балканскія краіны. Пасля наведвання Албаніі беларускі палітык прыбыла ў Афіны, дзе працуе наш калега Сергей Падстасонны. Сергей, добрый вечар і табе слова. Вітаю студія і адразу у працяг таксама нашага адмысловага выдання. Святлана Ціханаўская на Балканах распачала сваю працоўную паездку, але таксама зрабіла пэўныя заявы, выказала спачуванне сем'ям абодвух загінулых і не так, як Александр Лукашенко, які гаварыў пра пакаранне перадусім. Святлана Ціханаўская звярнула ўвагу на тое, што гэта трагедыя беларусаў, калі адзін забівае другога. І ў гэтай сітуацыі вінаваты толькі адзін чалавек, які насуперак усім і ўсяму утрымлівае ўладу. А цяпер, вяртаючыся да працоўнай паездкі, Святлана Ціханаўская завяршыла паездку ў Албанію, дзе адбыліся высокія сустрэчы з прэзідэнтам краіны, а таксама прэм'ерам і міністрам па сувязях з парламентам. Гэта вельмі важныя сустрэчы, бо Албанія тут уваходзіць у тройку кіроўную АБСЕ, а таксама ўжо на лета мае быць у Радзе бяспекі ААН. Па гэтаму перамовы вельмі важныя. Цяпер Афіны, і ў Афінах сёння ўрачыста распачаўся Афінскі дэмакратычны форум вось тут у гэтым гатэлі Гранда Брытань, дзе на ўрачыстым адкрыцці гэтага форуму прысутнічала і прамовіла нават прэзідэнтка Грэцыі Катерина Сакеларопулу, з якой Святлана Ціханаўская раней сустракалася падчас свайго травенскага візіту ў Грэцыю. Што тычыцца гэтага Афінскага дэмакратычнага форуму, то ён праходзіць таксама супольна з такім уплывовым амерыканскім выданнем, як Нью-Йорк Таймс. Па гэтаму журналісты гэтага выдання прысутнічаюць фактычна на ўсіх сустрэчах. І што датычыцца асноўных кірункаў гэтага форуму, то яны гучаць як тэхналогіі, клімат, дэмакратыя і бізнес. Усё гэта ў спалучэнні, як уплывае на развіццё дэмакратыі. Грэцкая тэхналагічная рэвалюцыя таксама у тым ліку. Дэмакратыя, як кажуць удзельнікі гэтага форуму, прыціснутая да сцяны, на жаль, і развязваць яе трэба таксама з улікам тэхналагічных магчымасцяў. Тут, на гэтым форуме, калі я зазірнуў у праграму, то можна было пабачыць вельмі шмат прэм'ер-міністраў розных краінаў, міністраў, уплывовых палітыкаў, вядомых асобаў. Розныя асобы будуць прамаўляць, выступаць. Таксама вось арганізатары зрабілі такім чынам гэта ўсё, што вядзецца жывая, наўпроставая трансляцыя. Па гэтаму кожны можа назіраць за тым, што адбываецца на форуме. Таксама вельмі важнымі спонсарамі тут з'яўляюцца хаця б такія кампаніі, як Google, Microsoft, Volvo і шэраг іншых. Гэта адразу павышае статус гэтага мерапрыемства. Прэзідэнтка Грэцыі гаварыла таксама пра дэмакратыю, ахову здароўя, кліматычныя змены і будучыню Еўропы. Будучыня Еўропы як тое, што бачыцца толькі ў развіцці, пашырэнні і ўмацаванні дэмакратыі. Святлана Ціханаўская
будзе прамаўляць на гэтым уплывовым дэмакратычным форуме ўжо заўтра. Гэтае спатканне названае як глобальная размова, пытанне даверу. Менавіта такім чынам яно гучыць. А паслязаўтра яшчэ адна сустрэча з удзелам Святланы Ціхановскай. Тэма дыялог, дэмакратызацыя, хутка і вольна. Безумоўна, мы будзем сачыць за гэтымі падзеямі, а ў гэтыя хвіліны удзельнікі форуму з гатэлю ад'ехалі спадарства у мэрыю. Быў мэр Афінаў таксама на гэтай урачыстасці і запрасіў усіх гасцей да сябе ў мэрыю на вячэру. Вячэра, спадарства, у гэтыя хвіліны мы працуем і сочым і абавязкова будзем распавядаць пра ўсе падрабязнасці. Вітаўт. Сергей, дзякую табе вялікі за такі падрабязны сапраўды каментар. Сергей Падсасонны з Афінаў, куды прыбыла Святлана Ціхановская са сваім працоўным візітам. Спадарства, сёння для вас у студыі працаваў Вітаўт Ціўчык. На развітанне прапаную вам відэа з акцыяў памяці, светлай памяці Андрэя Зельцара, ад нашых суайчыннікаў за мяжою, а таксама ролик кампаніі «Жыве» пра надзвычай моцнага і годнага чалавека і, дарэчы, міліцыянта ў адстаўцы. Гомельскі грамадскі актывіст Уладзімір Няпомняшчых адбывае пакаранне 2,5 гады калоніі ў Магілёве. 68-гадовага сябра руху за свабоду абвінавацілі ў абразе памочніцы пракурора Гомеля Алесі Жураўскай. Летась у лістападзе ў зале суда Уладзімір Няпомняшчых выказаў сваё стаўленне да чарговага палітычна матываванага прысуду 3 словамі: арганізаваная злачынная група. Перамога ўсё роўна будзе за беларускім народам. Жыве Беларусь! Супраць вылучэнца на кандыдата ў прэзідэнты Беларусі 2020 Валерыя Сапкалы распачалі крымінальную справу за заклікі да гвалту ў дачыненні да праваахоўнікаў. Падставу для гэтага следчы камітэт знайшоў у словах спадара Сапкалы аб тым, што забойства супрацоўніка КДБ ёсць прыкладам таго, як трэба змагацца. Вашай увазе аб'ектыў, галоўнае інфармацыйнае выданне дня. Я Александра Пуціла. Добрый вечар. Страляніна ў Менску. Што вядома пра сотні пасля здарэння? Это убийство лица в связи с осуществлением им служебной деятельности. Это живой человек, у которого дома есть ружье. Вот произошла стрессовая ситуация, его организм сработал так. А ці правомерныя былі дзеянні силовиков? Вместо того, чтобы в рамках процессуального действующего законодательства выяснить эти вопросы, они сделали налет. Еўразвяз зменіць правілы атрымання візаў для беларусаў, што, праўда, не для ўсіх. Мы не будзем караць беларускі народ за дзеянні іх ураду. Прыпыненне спрошчанага візавага рэжыму будзе мэтанакіраванае і закране дзяржаўных службоўцаў.
Страляніна ў Менску, у выніку якой учора загінулі 2 чалавекі. Абрастае ўсё новымі версіямі ды меркаваннямі. Смерць айцішніка і КДБшніка ўзняла хвалю новых абвінавачванняў. Праўладныя каналы дэманструюць мову нянавісці, скіраваную ў бок палітычных апанентаў рэжыму Лукашэнкі. Валера Руселік паспрабаваў аддзяліць эмоцыі ад фактаў і сабраў усё тое, што дакладна вядома на сёння пра трагічны інцыдэнт. Раскурочаныя дзверы і плямы крыві на падлозе. Гэтак выглядала сёння зранку лесвічная пляцоўка ў доме па адрасе Якубоўская, 29 у Менску. Напярэдадні тут прагучалі стрэлы, якія забралі жыцці 2 чалавек. Генпракуратура паспяшалася выступіць з заяваю. Грамадзянін падазраваўся ў здзяйсненні асабліва небяспечных злачынстваў, а працаўнікі КДБ дзейнічалі паводле закону. Сотрудники представились жильцам квартиры представителями правоохранительных органов. Неоднократные требования открыть дверь и впустить в жилище, предупреждение о вскрытии запирающих устройств хозяин проигнорировал. Вядомыя асобы абодвух забітых. Жыхар кватэры 31-гадовы Андрей Зельцар, які працаваў у IT-кампаніі EPAM Systems, захапляўся спортам і быў чальцом беларускага таварыства паляўнічых і рыбаловаў. На законных падставах захоўваў дома паляўнічую стрэльбу. Падтрымліваў пратэсты супраць узурпацыі ўлады рэжымам Лукашэнкі. Паводле крыніцаў Байпол загінулы сілавік, баец групы А КДБ Дмітрий Федасюк. Па факце забойства працаўніка КДБ следчы камітэт распачаў крымінальную справу. Это убийство лица в связи с осуществлением им служебной деятельности. Предварительно установлено, что 28 сентября текущего года сотрудниками органов государственной безопасности проводились специальные мероприятия по отработке адресов, в которых могли находиться лица, причастные к террористической деятельности. У сацыяльных сетках з'явілася інфармацыя і пра жонку застрэленага сілавікамі Андрэя Зельцара. Гэта 40-гадовая Марыя Успенская, якая ў трагічны вечар таксама знаходзілася ў кватэры і здымала тое, што адбывалася. Цяпер жанчына, падазраваная ў саўдзеле ў забойстве спецслужбіста, затрыманая і знаходзіцца ў изолятары на Акрэсціна. Непаўнагадовага сына Андрэя і Марыі забрала да сябе бабуля. Валер Руселік, Белсат. А вось пра Андрэя Зельцара і ягоную сям'ю, дзякуючы соцсеткам і ягоным знаёмым, нам вядома зараз больш. Михаил Пранович паспрабаваў аднавіць партрэт загінулага Мінчука. 31 год закончыў Менскі каледж бізнесу і права, працаваў у ІПАМ, быў жанаты, выхоўваў сына, клапаціўся пра бацьку з інваліднасцю. Знаёмыя Андрэя пацвярджаюць на відэа, распаўсюджаным тэлеграм-каналамі, менавіта ён. Я яго пазнаю ўсюды, у яго вельмі запамінальная аблічнасць. Аднакласнік Андрэя, з якім удалося звязацца нашай рэдакцыі, кажа пра яго як пра добразычлівага і стрыманага чалавека. Апошнімі гадамі мы не так блізка ўжо размаўлялі. Андрэй пераехаў у іншы раён, але і я яго сустрэў недавно, месяцы 2 таму, і хачу сказаць, ён не змяніўся, і гэта мне ў ім заўсёды падабалася. Ён нібыта не мяняўся ні вонкава, ні ўнутрана. Такі ж актыўны, стрыманы, разважлівы, усмешлівы, добразычлівы. У дзяржаўных медыях прадэманстравалі старонку Андрэя ў інстаграме, дзе сярод іншых здымкаў ёсць таксама фота стрэльбы. Мы знайшлі яшчэ адну старонку, якая распавядае пра загінулага больш. Андрэй жыў спортам, бегаў марафоны, хадзіў у паходы, займаўся фехтаваннем. Кандыдат у майстры спорту па рапіры. Апошнім часам часцей трэнаваўся з шабляю. З агнестрэльнай зброяй малады чалавек таксама быў знаёмы, займаўся паляваннем. Але ў тое, што ён мог быць часткай тэрарыстычнай групоўкі, аднакласнік Андрэя не верыць. У дзяржавы логіка цяпер такая. Вы апрыёры ўсе тэрарысты, мы да ўсіх прыйдзем, а потым разбярэмся. Андрэй ніколі б не забіў, каб проста забіць, але ён мог даць адпор. Так. Міліцыя, адкрывай быстрее! Паводзіны Андрэя нам пракаментавала псіхолог. Паводле яе непадрыхтаваны чалавек дзеяць у такіх сітуацыях інтуітыўна, а ўзяць у рукі зброю яму падказаў інстынкт самазахавання. Включается поведение вот просто рефлекторное. Он же не сотрудник ОМОНа, который там натаскан, натренирован на то, чтобы в случае опасности там стрелять или еще что-то делать. Он же не снайпер, да, то есть где люди учатся в стрессовой ситуации делать определенные вещи. Это живой человек, у которого дома есть ружье.
Вот произошла стрессовая ситуация, его организм сработал так. Пра дзяўчыну на відэа жонку Андрэя Марыю вядома няшмат. Ёй 40 гадоў, з адукацыяй эканамістка. Нядаўна закончыла курсы тэставальніцы, вучыла англійскую і хацела таксама працаваць у IT. У сям'і адносіны былі добрыя, кажа цёшча Андрэя. Яго ж называе самым любімым чалавекам. Нічога не прадракала бяды. Андрэй вельмі добры чалавек, выдатны зяць, самы любімы чалавек. Спакойны, уважлівы, разважлівы, добры, заўсёды дапамагае. Любая цешча марыла б пра такога зяця. З яго бацькамі мы пакуль размаўлялі толькі на тэму унука. Мы пакуль яшчэ ў шоку. Не ведаем, як гаварыць з ім пра гэта ўсё. Спрабуюць знайсці словы і карыстальнікі інтэрнэту. У сеціве пасля трагедыі з'явіліся тысячы каментароў са спачуваннямі сваякам як аднаго, так і іншага забітага. Михаил Пранович, Белсат. Сёння ў Киеве, Варшаве, Вільні, Батумі ды іншых гарадах прайшлі акцыі памяці забітага сілавікамі Андрэя Зельцара. Адрэагавалі на здарэнне таксама Святлана Ціхановская і Александр Лукашенко. Закон болей не абараняе людзей, а людзі вымушаныя абараніць сабе самі. Утрыманне ўлады гвалтам сутыкнула людзей, якія ў прынцыпе ніколі б не аказаліся ворагамі. Яно ж прывяло да сітуацыі, калі ад нас утойваюць праўду пра здарэнне, калі людзі не давяраюць афіцыйным паведамленням. Поручения же президента по итогам докладов были следующими. Конечно, это всяческая поддержка и помощь семье погибшего, его родителям. Президент очень соболезнует и сопереживает родным и близким этого парня. Отдельно хочу выделить следующие слова президента. Реакция на произошедшее будет мгновенной и самой жесткой. Безнаказанным то, что случилось вчера, не останется. Учора ўвечары на праўладных рэсурсах з'явіліся фотаздымкі ды відэа, на якіх грамадзяне і чыноўнікі неслі кветкі да будынку КДБ ў Мінску. Акцыі, зарганізаваныя Беларускім рэспубліканскім саюзам моладзі, зладзілі таксама і ў іншых беларускіх гарадах. У той жа час стыхійныя мемарыялы памяці Александра Тарайкоўскага і Рамана Бандарэнкі былі знішчаныя ўладамі. Як казаў Лукашенко, цытата, «Могілкі і мемарыялы – гэта псіхалагічнае ўздзеянне на насельніцтва». Адрэагавалі на здарэнне і сацыяльныя сеткі. У тэлеграм-канале «Я, мы, АМАП» заклікалі дапамагчы адсочваць абразлівыя паведамленні наконт смерці прадстаўніка КДБ. Сёння ж быў заблакаваны доступ да сайту «Камсомольскай правды». Імавернай прычынаю стаў апублікаваны каментар аднакласніцы Андрэя Зельцара, у якім кабета станоўча яго ахарактарызавала. Што ж мы бачым у відэа, паказаным на дзяржаўным тэлебачанні? Наколькі яму можна верыць? Відэазапіс перастрэлкі ў доме на вуліцы Якубоўскага ў Менску прааналізаваў Александр Папко. Ролик, паказаны дзяржаўнымі медыямі, змантаваны. Ён злеплены з відэа, знятага як мінімум з 3 камераў. Адна была на лесвічнай пляцоўцы, другая, імаверна, на вопратцы аднаго з сілавікоў, трэцяя – у кватэры. Але хто ўсталяваў гэтую камеру, не ясна. Я считаю до 3, ломаем дверь. Раз! Мы бачым, як 8 сілавікоў у куртках і кепках, назваўшыся міліцыяй, ломяць дзверы ў жыллё. Шлемаў і бронекамізэлек на іх няма. Пісталетаў на пагатове яны не трымаюць. Раптам з'яўляецца відэа з кватэры. Малады чалавек трымае стрэльбу, побач жанчына здымае на тэлефон. На апублікаваным відэа няма фрагменту з ейнага тэлефону. Чаму? Невядома. Незразумела таксама, колькі часу сілавікі ўскрывалі дзверы. План зноў змяняецца. Мы бачым, як, зрэзаўшы замок, сілавікі ўвальваюцца ў кватэру. Пісталеты дастаюць не адразу. Відэа абрываецца. Нам зноў паказваюць запіс з кватэры. Малады чалавек страляе. Чарговы кавалак – гэта відэа сілавікоў. Відаць, як адзін з іх 4 разы страляе з пісталета, а затым уцякае з калідора, дзе падае ягоны паплечнік. Монтаж не дазваляе зразумець, колькі часу прайшло ад узлому кватэры да стрэлу ў супрацоўніка КДБ. Забойства Мінчука, як і целаў загінулых, на ім таксама няма. Если бы не было убитых, я думаю, что будут соответствующие похороны, и все люди смогут, к сожалению, как бы утвердиться в том, что смерти были, то я бы сразу сказал, что это постановка, потому что это не почерк КГБ, не почерк профессиональной Альфы и не та ситуация, когда нужно врываться. КДБ Беларусі паведаміў, што яго супрацоўнік загінуў падчас спецмерапрыемстваў па адпрацоўцы адрасоў, у якіх маглі знаходзіцца асобы, датычныя да тэрарыстычнай дзейнасці. Это не похоже на спецоперацию, не похоже на действия профессионалов при захвате, скажем так, преступника или там у явного преступника, тем более в квартире, которую
заходят спецслужбисты впервые, там на линии огня стоят друг у друга. Ну, абсолютно непрофессионально. Это даже начальные, скажем так, военнослужащие подразделения «Альфа» уже знают, как заходить, как страховать друг друга. Вось так, да прыкладу, выглядала аперацыя КДБ для затрымання расійскіх намітаў у Менску летась. На ўчорашнім відэа не спецаперацыя, сцвярджаюць апытаныя намі эксперты. У КГБ были какие-то вопросы к этому человеку, и они, как всегда, вместо того, чтобы в рамках процессуального действующего законодательства выяснить эти вопросы, они сделали налет. У кватэры да падазраваных ва ўдзеле ў пратэстах ужо ўрываліся сілавікі без знакаў адрознення. Як распавёў у сваім расследаванні Байпол, гэта былі зводныя атрады супрацоўнікаў ГУБАЗу, АМАПу, спецыяльнага атраду хуткага рэагавання і мясцовай міліцыі. Праўда, супрацоўнікаў КДБ сярод іх не было, сцвярджае Олег Талерчык. У сілавікоў было ўказанне абавязкова зламаць дзверы. Если мы, допустим, находим какую-то символику, привлечение к административной ответственности. Если нет, тогда оформляем за неповиновение. Потому что команда прогоняет их через ИВС. Тацяне, беларускай журналістцы, гэтым летам дзверы ў кватэру ламалі таксама 8 чалавек з атраду хуткага рэагавання, ГУБАЗу і міліцыі. Я пытался им задать вопрос, вообще как-то понять, почему столько много людей пришло ко мне, вообще понимают ли, кому они шли. Они сказали, что нет, их это не интересует, они утром получают постановление на обыск и просто едут. На думку ветэрана спецслужбы Васіля Воўка, улады Беларусі апублікавалі відэаролік перастрэлкі, каб распаліць у сілавіках ненавісць да праціўніка ўлады. Александр Попко, Белсад. Сёння распачаў працу Афінскі дэмакратычны форум. Канферэнцыя збірае лідараў еўразвязу, якія маюць абмеркаваць пытанні дэмакратыі ды культуры. Узяць удзел у сустрэчы запрасілі і Святлану Ціханаўскую. На адкрыцці выступіла прэзідэнтка Грэцыі Катарына Сакелярапулю. Распаўсюд папулізму ў Еўропе і заходніх дэмакратыях адзін з выклікаў. Замест таго, каб зрабіцца аб'яднальнаю сілаю для нашай сістэмы, яна пераўтвараецца ў разбуральны рух. Кінуты выклік асновам ліберальнай дэмакратыі і яго галоўным каштоўнасцям: вяршэнства закону, свабода прэсы, правы меншасцяў і незалежнасць правасуддзя. І гэта не ўсе выклікі. Сочыць за падзеямі на месцы наш корэспандэнт Сергей Падсасонны. Вітаю, Сергей, што можна падсумаваць на гэты момант? Вітаю, Алесь. На гэты момант мы ведаем, што першы дзень візіту на Балканы Святланы Ціханаўскай вельмі і вельмі насычаны, бо гэта сустрэча на самым высокім узроўні ў Албаніі. Прэм'ер-міністр, прэзідэнт, міністр і іншыя высокія асобы, а адразу пасля Албаніі Афіны, бо тут ужо стартаваў Афінскі дэмакратычны форум. Як мы паслухалі, на ім прамовіла прэзідэнтка Грэцыі, якая гаварыла пра пытанні дэмакратыі, здароўя, кліматычныя змены і будучае Еўропы. Дэмакратычнае пытанне – гэта пытанне, якое знаходзіцца ў цэнтры ўвагі. А ўжо з самай раніцы гаспадарства праца форуму была ў Нацыянальным музеі. Арганізаваны гэты форум фондам «Дэмакратыя і культура» пры удзеле супольна з такім амерыканскім выданнем, як «Нью-Йорк Таймс». І усюды гаворка ідзе пра тэхналогіі, клімат, дэмакратыю і бізнес. Гэта асноўныя кірункі. Святлана Ціханаўская мае прамаўляць на форуме ўжо заўтра. І гэтая сустрэча называецца як глобальная размова пытанні даверу. А паслязаўтра яшчэ адна сустрэча з удзелам Святланы Ціханаўскай, і тэма гэтай сустрэчы – дыялог, дэмакратызацыя, хутка і вольна. Вельмі важна, што на гэтым форуме прысутнічае шэраг прэм'ер-міністраў розных дзяржаваў, таксама міністры і розныя вядомыя і ўплывовыя асобы, што, безумоўна, з'яўляецца
вельмі важным для Беларусі, і каб тут менавіта у такім прадстаўнічым месцы, як вось гэты гатэль Гранда Брытандія, і адбываецца форум, гучала беларускае пытанне. Но гучаць яно будзе па-сапраўднаму вельмі шмат і вельмі сур'ёзна. За ўсім гэтым, спадарства, мы, безумоўна, будзем сачыць і будзем распавядаць, а ў гэтыя хвіліны працягваецца ўрачыстая вячэра ў мэрыі Афінаў. Вось такія падрабязнасці на гэты момант з Афінаў, Алесь. Дякую вялікі, Сергей, за такі падрабязны расповед плённай вам далейшай працы ў сталіцы Грэцыі. Ну і вернемся да падзеяў на Беларусі. Узгранне прылады запаволенага каксавання на нафтане зліквідаванае. Прадпрыемства працягвае працу ў штатным рэжыме. Пагрозы жыццю і здароўю працаўнікоў няма. Так паведаміла Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Надзвычайнае здарэнне на нафтане адбылося учора, калі запускалі прыладу каксавання. Загарэлася дызельнае паліва. На адлегласці гэта выглядала як вогненны факел вышынёю да 3 метраў. Гасіць пажар прыехала 15 адзінак тэхнікі і 58 ратаўнікоў ад МНС. Цяпер вызначаюць прычыны пажару, аб'ём і тэрміны аднаўлення працы. Больш інфармацыі. Ну а зараз вернемся да падзеяў на мяжы, якія адбываліся і адбываюцца, на жаль, сцяж на мяжы з Польшай, на мяжы з Літвою і гэтак далей. Паглядзім матэрыял Ярослава Стешыка. Еўрапейская камісія прыняла абноўлены план барацьбы з нелегальным увозам мігрантаў, абноўлены з прычыны дзеянняў беларускіх чыноўнікаў і сілавікоў. Мы хочам зламаць бізнес-мадэль кантрабандыстаў, і першы раз у гэтым пагадненні мы звяртаемся да новай формы кантрабанды, якая выклікае хваляванні. Гэта рост ролі дзяржаўных суб'ектаў у штучным стварэнні ды палягчэнні нерэгулярнай міграцыі з выкарыстаннем людзей як інструментаў у палітычных мэтах. Прасцей кажучы, еўразвяз цалкам ускладае на рэжым Лукашэнкі адказнасць за масавую нелегальную міграцыю праз Беларусь, у Літву, Латвію і Польшчу. У польскіх памежнікаў новы рэкорд. За мінулы дзень яны перадухілілі адразу 473 спробы нелегальнага пераходу мяжы. Пры гэтым беларускіх памежнікаў называюць адказнымі за тэхнічную падрыхтоўку парушальнікаў. Мы ніколі не мусім праяўляць слабасць да Лукашэнкі і таго, што ён робіць, іначай ён пойдзе далей. Я ў гэтым перакананая. Лукашенка ў адчаі, і ў нас мусіць быць цвёрды адказ. Пяты пакет санкцыяў еўразвяз яшчэ рыхтуе, а Еўракамісія пакуль уводзіць новае абмежаванне, адмяняе спрошчаны візавы рэжым для верных Лукашэнку чыноўнікаў. Пасля зацверджання дакумента Еўрапейскай радай чыноўнікі не змогуць атрымаць шматразовыя візы ў еўразвяз, будуць плаціць падвышаны візавы збор і дакументальна даказваць мэту візіту. Мы не будзем караць беларускі народ за дзеянні іх ураду. Прыпыненне спрошчанага візавага рэжыму будзе мэтанакіраванае і закране дзяржаўных службоўцаў ды ўладальнікаў дыпламатычных пашпартоў. Але гэта сігнал для ўсіх іншых. Беларускія чыноўнікі падаюць свой сігнал. Нібыта мігранты на еўрапейскіх межах з'явіліся не з Беларусі, а знутры еўразвязу. Напрыклад, дэпутат Палаты прадстаўнікоў, працаўнік дзяржаўнага тэлебачання Тэнгіз Дунбадзе зладзіў на мяжы адмысловую фотасесію з мігрантамі ды дэпутаткай, экс-міністрам інфармацыі Ліліяй Ананіч. На мяжы з гуманітарнай місіяй. Група з 36 грамадзянаў Афганістану з 18 жніўня знаходзіцца ў гэтых пекельных умовах на тэрыторыі суседняй Польшчы. Іх выдварылі з глыбіні краіны і сілай спрабавалі зацягнуць у Беларусь. На знак пратэсту яны размясціліся на самой мяжы і жывуць тут. Мігранты апранутыя ў форменныя штаны і бушлаты беларускіх памежных войскаў старога ўзору. Польскія памежнікі называюць гэтае перапрананне чарговай правакацыяй для распальвання ўзброенага канфлікту. А латышскія вайскоўцы пачалі ставіць на мяжы з Беларуссю часовыя агароджы з калючага дроту. Сёння Міністэрства ўнутраных справаў Латвіі падпісала новыя дамовы аб пабудове плота агулам на суму 2 400 000 еўраў. Ярослаў Стешык, Белсат. Што ж, гэта толькі адзін з адказаў на зарганізаваную кантрабанду мігрантаў з Беларусі ў еўразвяз ад Еўракамісіі. Ну а на гэтым усё. Больш інфармацыі ў тэлеграме нашага тэлеканалу. Далей у эфіры размова Цыганкова. Разам з прадстаўніком Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Анатоліем Котавым вядоўца праграмы абмяркуе інцыдэнт са стралянінай у Менску. Не прапусціце.